Як чакаецца, праз некалькі дзён на палетках Гомельскай вобласці разгорнуцца масавыя палявыя работы. Па сутнасці пачынаецца новы сельскагаспадарчы год, падчас якога важна не толькі атрымаць добры ўраджай, але і захаваць здароўе працуючых. У ходзе работы мабільных груп летась толькі ў Гомельскім раёне выяўлена амаль 2,5 тысячы парушэнняў працоўнага заканадаўства і больш як 40% з іх у сельскай гаспадарцы. Пры гэтым падчас кожнай праверкі ў сярэднім адзначаецца па 16 недахопаў. Гэта крыху менш, чым годам раней, але ўсё роўна шмат. Тым больш, што тры парушэнні завяршыліся трагічна, работнікі атрымалі цяжкія траўмы. В 66% это нарушэнне именно пацярпевшымі требаванні інструкцыі па ахране труда. Поэтому райисполком видит свою задачу подходить системно к обучению руководителей организации, ответственных за охрану труда в организациях, держать на постоянном контроле соблюдение именно инструкций по охране труда самими работниками. Дарэчы, на думку шмат якіх кіраўнікоў сельскагаспадарчых прадпрыемстваў, сёння неабходна змяніць метады работы мабільных груп. Праверкі павінны пераўтварыцца з элементарнага пошуку недахопаў у своеасаблівую вучобу мясцовых спецыялістаў. Урэшце, у складзе такіх груп сапраўдныя прафесіяналы і іх парады на канкрэтных прыкладах дапамаглі б адразу ліквідаваць існуючыя недапрацоўкі. Тым больш, што сярод прычын нечасных выпадкаў у сельскай гаспадарцы так званы чалавечы фактар па-ранейшым застаецца асноўным. Нават калі ўся тэхніка працуе ідэальна, усё роўна знойдзецца нехта, хто паспрабуе парушыць правілы. Некалькі гадоў такая нядбайнасць на Гомельшчыне прыводзіла ў асноўным да выпадкаў цяжкага траўматызму. Летась статыстыка змянілася кардынальна. Палова зарэгістраваных смяротных выпадкаў на вытворчасці ў сельскай гаспадарцы. Сёлета пакуль усяго адзін загінуўшы работнік галіны, але ж і масавыя работы толькі пачынаюцца. А таму ў гэтыя дні ва ўсіх раёнах вобласці праходзяць месячнікі па ахове працы, задача якіх не проста звярнуць увагу на існуючыя недахопы, але і данесці да кожнага, здавалася б, простую истину. Правила по охове працы необходимо не только ведать, а и выполнять. На 1 марта у нас в области не допущен рост со смертельным и тяжелым исходом в сельском хозяйстве. Мы имеем по сравнению с прошлым годом снижение. Но, тем не менее, это не дает нам оснований для того, чтобы совсем успокоиться. Проблем сегодня достаточно. Олег Сентюров, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».